старадаўнія часы словам гута называлі невялікае прадпрыемства, якое вырабляла шкло і шкляныя рэчы. Калісьці такія майстэрні існавалі ў розных кутках Беларусі. Сёння айчынныя археолагі толькі прыступаюць да вывучэння старых вытворчых цэнтраў, і аднымі з першапраходцаў у гэтай нялёгкай справе з'яўляюцца археолагі БДУ. У 2015 годзе археалагічная экспедыцыя ўніверсітэта выправілася на раскопкі гуты, якая ў 18-м, пачатку 19-га стагоддзя, існавала ў вёсцы Ілля на Вілейшчыне. На працягу 4 палявых сезонаў вопытныя даследчыкі і пачынаючыя археолагі-практыканты, а таксама добраахвотнікі-валанцёры, адкрывалі таямніцы Іллянскай гуты. А каманду навукоўцаў і студэнтаў узначальвалі Паліна Сергеёна Курловіч і Вольга Львоўна Ліпніцкая. Высветлілася, што будынак мануфактуры быў драўляным, аднак майстры клапаціліся аб супрацьпажарнай бяспецы. Гліняную падлогу яны дадаткова ўмацавалі цэглай, а вакол глінабітнай плавільнай печы выкапалі невялікі роў. Іллянскія гутнікі выраблялі шкляную тару, аптэчны і сталовы посуд. Яны не толькі ўмелі варыць шкло самых розных колераў, але маглі і аздабляць посуд гравіроўкай. Важную частку прадукцыі гуты складалі шыбы. Навукоўцы здолелі спасцігнуць забытыя сакрэты шкларобнай вытворчасці, а яшчэ яны здолелі праліць святло на паўсядзённае жыццё працаўнікоў мануфактуры. Многія гутнікі былі прыгоннымі сялянамі. Аднак у некаторых майстроў і рамеснікаў вадзіліся грошы. Падчас раскопак былі знойдзены манеты і рэчы паспалітай, і заходняй Еўропы, і расійскай імперыі. Вытворчасць шклу – праца цяжкая, таму людзям быў патрэбны добры абед, каб яны маглі аднавіць свае сілы. І ў рацыён працаўнікоў уваходзіла бараніна, свініна і ялавічына. Ежу прыносілі на працоўнае месца ў керамічных пасудзінах. Посуд часам біўся, і да нашага часу захаваліся шматлікія абломкі старых гаршкоў і місак. У вольныя хвіліны гутнікі палілі люлькі. Даследаванні не абышліся і без цікавостак. На помніку былі знойдзены іголкі для шыцця і жаночыя ўпрыгожанні. Хутчэй за ўсё пры гуце працавалі і жанчыны. Яны гатавалі ежу і рамантавалі адзенне. Раскопкі ўнікальнага помніка скончаны. Аднак лабараторнае вывучэнне матэрыялаў працягваецца. І ў хуткім часе універсітэцкія археолагі напішуць новыя старонкі гісторыі Іллянскай гуты.